рослага дружынніка у серабрыстых латах, што скакаў следам і пайшоў па самай ускраіне вуліцы. Неўзабаве ён апынуўся на прасторнай гандлёвай плошчы, дзе адчуў сябе крыху вальней. Люд на ёй тоўпіўся ўсё больш ля гандлёвых лавак і крамаў, што цягнуліся ўздоўж дарогі, збочыўшы на ейны акраец, хлопец азіраўся на двухпавярховыя дамы,
завтра на кірмяшы табе добрага коня і зброю. Пакінь грошы яму. Баярын павярнуўся да маладога рослага слугі і аддаў загад. Антон, накармі ў волю маладога госця. Хлопец дарогі і, відаць, халодны. Васіль, пакланіўшыся знатнаму баярыну, таропка пасунуўся вслед з ругавым слугой. Баярын Мітрафан праводзіў хлопца позіркам і в задумленні узняўся па лесвіцы на адкрыты балкон дома. Хутка яму належала наведаць дзядзінец і сустрэцца там са святлейшым князем, дарадчыкам якога ён з'яўляўся. Але пакуль у баярына была крыху вольнага часу, і ён любіў з балкона назіраць за шумлівымі гарадскімі вуліцамі, што спадалі ад малой замкавай гары да зацені далінных дрэў. Адсюль сузвышша бы на далоні быў відаць і сам горад, найперш кірмаш на плошчы з ягоным бойкім гандлём ля шматлікіх пузатых крамаў і натоўпам расчырванелых купцоў і пакупнікаў. Ніжэй па схіле пагорка цягнуліся рамесныя двары і майстэрні, у якіх ішла з раніцы да позняга вечара апрацоўка жалеза, косці, бурштыну, гліны і каляровых металаў. Вырабляліся посуд, зброя, вопратка ды іншыя патрэбныя для новагародка рэчы. Горад быў напоўнены сёння рамесленнікамі і майстрамі. Так мінула ўжо амаль 2 стагоддзя з таго моманту, які юскі князь Яраслаў Мудры заснаваў пасля свайго паходу на ясцяжскія землі на іх межах Новагародак. За гэты час некалі ўскраінны ахоўны пост паспеў вылучыцца ў самастойнае княства з багатымі рамёствамі і гандлём. Новагародскай зямлі узняліся гарады Слонім, Ваўкавыск, Гародна, Ствітаў, Сэльва, Свіслач, гандлёвыя людзі, з якіх ехалі ў блізкія і далёкія мясціны. На іхніх кірмашах можна было сёння сустрэць візантыйскія і сірыйскія шкляны посуд, размаляваны золатам, упрыгожванні з бурштыну, з берагоў Лівоніі і Бурусся, зброю і гаспадарчыя ганчорныя вырабы з Полацка, Пінска і Вялікага Новгарада. Засценкі і сялянскія сядзібы княства збіралі багатыя ураджаі жыта, аўсу. Паўсюль будаваліся новыя майстэрні. Добрымі былі саюзныя адносіны ў Новагародка і за сваімі суседзямі Пінскам, Полацкам і Літвой, якая урэзвалася клінам паміж 3 хрысціянскімі гаспадарствамі. Але над некалі спакойнымі землямі княства пачыналі збірацца чорныя варожыя хмары. Спачатку паля заснавання ў 1201 годзе нямецкімі крыжакамі рэйхі на саюзныя полацкія прасторы насунуўся Лівонскі ордэн мечаносцаў. Потым побач рабіць свае крывавыя напады на Літву Новгарадак Тэўтонскі ордэн, які запрасіў удзельны князь Мазовій Кондар Мазавецкі з Палесціны ў свае землі, каб той бараніў яго ад наскокаў літоўскага племені парусаў. Калі ж 2 нямецкія ордэны аб'ядналіся ў 1237 годзе, устрывожаны гэтым новгарадскі князь Ізяслаў і літоўскі рыкас Міндоўг зрабілі сумесны паход на Мазовію. Папалілі там паселішчаў брата, але галоўныя цытадэлі крыжакоў не зваявалі, і неўзабаве набегі тых аднавіліся. Але цяпер ардэнцы не проста робяць насколькі на заходнія межы княства, яны муруюць на памежных кушскіх і
Вось зусім нядаўна перад сцяпным заваёўнікам схіліў сваю галаву і сам вялікі Кіеў. Не заставалася сумненняў, што орды дзікіх вояў рана ці позна з'явяцца перад Новагародкам. Даўнія ж ягоныя саюзнікі не мелі зараз такой моцы, каб аказаць яму дапамогу. Пінск патанаў у сваёй амаль 20гадовай цяжбе з Валынню за памежныя землі. Полацк усё больш і больш уцягваўся ў бойку з лівонскім ордэнам і сам шукаў для свайго ўзмацнення Гаўрусю з Літвой, дзе цяпер гуляла шмат вольных літвінскіх дружын. Крыжакамі ж ужо было адзята ў Полацка амаль усё ніжняе падвенне, узяты імі штурмам і русінскі горад Юр'еў. На дапамогу Данілы таксама разлічваюць пакуль не прыходзілася. Валынь сама рыхтавалася бараніцца ад сцепчукальнай сілы, якая магла б дапамагчы Новагародку аднесці тыя беды, якія насоўваліся на яго з двух бакоў. Зараз валодала толькі паганская Літва, што ляжала побач на правым беразе Нёмана і ягоных прытоках, якая падпарадкоўвала сабе ўжо многія яцвяжскія землі. Сёння ў яе шматлікіх паселішчах, што раскіданы па густых пушчах і барах, набіралі моц літоўскія кунігасы князі Ядзівіт, Вікент, Таўцівіт, Таўмонт, Транята і асабліва Міндоўг, які прыйшоў са сваім племенем з Барусся і паспеў за непрацяглы час зрабіцца сярод суплеменнікаў старэйшым рыказам. Гэта мужны павадыр, падобна марыў аб'яднаць усе літвінскія племёны і да наступу крыжакоў пачаў ужо гуртаваць літоўскія роды. Да таго ж у гэтыя землі зараз хлынула новая вялікая хваля перасяленцаў, што беглі ад крыжакоў і татар, шукаючы для сябе лепшай долі ў Літве. Уцекачы будавалі там сялібы і застенкі, адкрывалі ў іх новыя рамёствы, папаўнялі дружыны мясцовых кунігусаў. Так Літва на вачах рабілася магутнай сілай. Толькі трывалы саюз з ёю мог зараз выратаваць ад бедстваў слаўны Новагародак. Толькі на якога з яе шматлікіх кунігусаў князёў рабіць апор. І як паставіць справу так, каб не Новагародскі так патрапіў у залежнасць ад Літвы, але тая падпарадкавалася яму добраахвотна, па ўласнай волі і на ўсе векі. З глыбокага задумлення баярына вывеў бойкі голас слугі за спіной. Спадар Мітрафан, убор для наведвання княжацкага палаца падрыхтаваны. Загадаецца прынесці яго сюды? Не, я сам прыйду. І перадзявальню хутка мовіў знатны муж і ступіў да лесвіцы. У дзядзінец баярын Мітрафан прыйшоў з тоўстым скруткам дзяржаўных грамат, якія неабходна было падаць на разгляд святлейшаму князю. Ля княжацкага палаца ён на момант прыпыніўся, азірнуў гаспадарчым вокам замкавае ўмацненне, магутныя сцены, пераразныя ўверсе спічастымі байніцамі, старую пяціпавярховую вежу, якая нагадвала прызму, і новую абарончую шчытоўку, што будавалася з вялікіх камянёў на вапне і ўжо дзівіла сваімі ўнушальнымі памерамі.
Святейший князь прыняў старшын з-пад горада і з Эльмы. Паважаныя мужы скардзіліся яму на брата Данілы Галіцкага Васілька, які абклаў памежы сваім дзяклом. І яшчэ старшыні выказвалі крыўду на крыжакоў і ляхаў, якія ўсё часцей і часцей рабілі драпежныя наскокі на іх землі, рабавалі заможныя паселішчы і застенкі, уганялі жывёлу, знявольвалі жыхароў. Так, на заходніх звежах княства патрэбна было ставіць абарончыя
Захаду ж усё мацней націскаюць крыжакі, як будзем бараніцца, мой добры Мітафан, ад гэтых страшных пагроз. Нам трэба шукаць больш цеснага саюза з Літвой, асабліва з яе галоўным рыкасам Віндоўгам. Святлейшы княжа, прамовіў баярын, у гэтага літоўскага правадыра дар ваяводы, і ён зараз марыць аб тым, каб падпарадкаваць сабе ўсе літвінскія роды, і нам трэба дапамагчы яму ў гэтым. Разрозненая Літва — слабы і ненадзейны саюзнік. Нам жа зараз патрэбны моцны, згуртаваны сусед. Толькі стаўшы з ім адной сцяной на полі бою, мы зможам адолець магутных ворагаў. Што ж, думка твая слушна доўг, храбры ваявода. Бачыў тое на свае вочы, але наўрад ці спадабаецца наш саюз з Літвой Данілу Галіцкаму, задуміцца прамовіў князь. Ён зараз моцны і хоча сам падпарадкаваць літоўскіх кунігаўцаў у Валыні, а нам вельмі непажадана страціць зараз ласку Данілы. А мы пакуль што будзем дапамагаць Літве ціха, не з абходнаю зброю і корм для коней будзем дасылаць ёй,